Не запрацавала як след першая, ўжо збіраецца будаваць другую. Александр Лукашенко дзеліцца планамі на стварэнне чарговай АЭС. Гэтым разам пад Магілёвам. Узурпатар наведвае рэгіёны пацярпелыя ад чарнобыльскай трагедыі, аднак робіць выгляд, што пагрозы для людзей няма, а ўрокі мінулага, як бачна, нічому не навучылі. Вітаю у аб'ектыве. Сергей Подсасонны, далей выданне. Атака на беларускія аб'екты крытычнай інфраструктуры, пісаў Валер Сахашчык, а інфармацыя трапіла ў КДБ ды да журналістаў. Хто пагражае дэмакратычнай справе і нацыянальнай бяспецы? З боку гаспадара Сахашчыка гэта не была адмысловая правакацыя. Чысь за ўсё ён сапраўды лічыў, што такім лістом зробіць лепш. Не пра добрае, не пра дрэннае, а толькі так, як хоча і загадвае ўлада. Паляванне на беларускіх блогераў. Остается только то, чтобы в эфир не прорывались какие-то признаки реальной ситуации. Ды ціск на гэтак званых дармаедаў, рост пэўных коштаў. Што яшчэ? Распавядзём пра змены, якія надыдуць ужо заўтра, 1 траўня. Отменить льготы пенсионерам режим Лукашенко боится, тому вырашили сэкономить на льготах для працаўнікоў беларускай чыгункі. А пачынаем з пытанняў нацыянальнай бяспекі ды імавернай атакі на беларускія аб'екты крытычнай інфраструктуры. Супраць іх выступіў прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў справе абароны і нацыянальнай бяспекі Валер Сахашчык. Толькі інфармацыя трапіла у КДБ ды да журналістаў. І вось Валер Сахашчык пракаментаваў свой ліст аб планаванай атацы, якую быццам бы збіраліся здзейсніць беларусы замежжа па аб'ектах унутры краіны. Што праўда, у сваім допісе ён не прывёў ні доказаў планавання удару, ні дакладных крыніцаў, адкуль ён гэтую інфармацыю атрымаў. Алесь Баразенка. Абарона жыццяў беларусаў і перадухіленне ваеннай эскалацыі. Валер Сахашчык пракаментаваў з'яўленне рэзананснага ліста пра магчымую правакацыю з атакаю на беларускія аб'екты крытычнай энергетычнай інфраструктуры. Прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў справе абароны і нацыянальнай бяспекі у сваім допісе ў тэлеграме зазначае, што інфармацыя, змешаная ў лісце, трапіла да яго з цытата афіцыйных крыніцаў у кампетэнтных ведомствах заходніх краінаў. Усе, хто мог быць неяк звязаны з гэтай сітуацыяй, былі апавешчаны аб магчымых наступствах. Мы не абвінавачвалі і не шкодзілі іміджу адрасатаў, а наадварот зрабілі ўсё, што ў нашых сілах, каб прадухіліць вельмі негатыўны для іх наступствы з боку заходніх краін-партнёраў, прычым выключна ў канфідэнцыйным парадку. Ліст пазнакаю сакрэтна на бланку Дэпартаменту нацыянальнай бяспекі за подпісам Валера Сахашчыка датаваны 23 сакавіка. У ім паведамляецца, што удар з дапамогаю беспілотніка па аб'екце энергетычнай інфраструктуры Беларусі рыхтуюць асобы з ліку беларусаў замежжа, звязаныя з добраахвотніцкімі рухамі Паспалітае рушэнне і Ліцвіны. Ужо праз 2 дні, 25 красавіка, пра нібыта перадухіленую атаку беспілотнікаў адрапартаваў кіраўнік лукашэнкаўскага КДБ Іван Церцель падчас усебеларускага народнага сходу. Комитетом государственной безопасности во взаимодействии с коллегами из других силовых структур в последнее время проведен ряд острых чекистских мероприятий, который позволил предотвратить нанесение ударов боевыми дронами с территории Литвы по объектам в Минске и его пригородах. 26 красавіка тэкст ліста, падпісанага Сахашчыкам, даслалі ў рэдакцыю Белсату. У згаданым у дакуменце паспалітым рушэнні адзначылі, што ведалі пра падрыхтаваны Валерам Сахашчыкам ліст, аднак інфармацыю ім назвалі правакацыяй, а аўтару параілі больш старанна правяраць інфармацыю, што паступае яму і Дэпартаменту нацыянальнай бяспекі з ананімных крыніцаў. Гэту тэму раскручваюць тэлеграм-каналы, звязаныя з губазікам. Гэту тэму раскручвае Ігар Тур, адзін з галоўных прапагандыстаў рэжыму Лукашэнкі. Гэта все сведчыць пра тое, што з Сахашчыка малююць асобу, якая распаўсюджвае неправераную інфармацыю. Адбываецца маштабная аперацыя па кампраметацыі Сахашчыка, па тым, каб кампраметаваць таксама ягонымі рукамі увесь беларускі парамілітарны патрыятычны рух, паспалітае рушэнне і літвінаў,
и посварить сахайщика с пасавалютным рушаннем паміж сабой. Аб непраўдзівасці інфармацыі пра магчымую атаку заяўляюць і прадстаўнікі руху Ліцвіны, што базуецца ў Літве. Пасля выступу Івана Церцеля МЗС гэтай краіны у сваю чаргу уручыла часоваму паверанаму ў справах Беларусі Яраславу Хмылю дыпламатычную ноту з патрабаваннем, цытата, неадкладна зняпраўдзіць дэзінфармацыю. Сама по сабе такая вось правакацыя, яна хутчэй выгадная рэжыму Лукашэнкі, тут ніхто іншы асабліва бенефіцыярам не з'яўляецца, толькі так Лукашенко, Путин. І, адпаведна, канешне, гэта такі удар па беларусах на захадзе, якіх і таксама тут увесь час абвінавачваюць то ў літвінізме, то ў спробе там неяк змяніць дзяржаўныя межы. Ну, вось цяперашні і ў тэрарызме будуць абвінавачваць. Ад дадатковых каментароў Белсату наконт крыніцаў інфармацыі і адрасатаў ліста Валер Сахашчык адмовіўся, спасылаючыся на занятасць. У сваім тэлеграм-канале ён толькі зазначыў, што шкоду, цытата, нашай агульнай справе нанёс не дакумент, які ён падпісаў, а тыя, хто зарганізаваў выцік у медыі і КДБ. Александр Баразенко, Белсат. Леташні тренд на дамінаванне заведзеных адміністратыўных справаў над крымінальнымі зламаўся. Гэтая выснова прагучала падчас прэзентацыі чарговай справаздачы пра рост рэпрэсіяў у Беларусі, якую зладзіў Цэнтр новых ідэяў. Агулам за першы квартал сёлета затрымалі 987 чалавек, што на 13% болей за папярэдні аналагічны перыяд. Сярод навінаў гэтага года і пакаранне людзей за атрыманне дапамогі «Салідарнасць». Новы ўздым рэпрэсіўнага ціску, гэта паскарэнне, пра якое я казаў, гэта прыпадае плюс-мінус на пачатак электаральнай кампаніі. Яна зараз у Беларусі расцягнутая ад вось гэтага адзінага дня галасавання да прэзідэнцкіх выбараў 25 года. Я думаю, што як мінімум да канца гэтай электаральнай кампаніі мы не можам чакаць паляпшэння ніякага ў гэтым напрамку. Як вынікае са справаздачы, улады ўзмацняюць таксама кантроль і сачэнне за беларусамі, прычым як праз відэакамеры, так і праз доступ да розных звестак без згоды грамадзянаў. Больш актыўна пачалі надаваць статус экстрэмісцкіх фармаванняў. Гэтак за апошні квартал летась яго атрымалі 16 структураў, а за першыя 3 месяцы сёлета ўжо 24. Яшчэ эксперты звярнулі ўвагу на пагаршэнне сітуацыі ў беларускіх калоніях, што адмоўна адбіваецца на стане здароўя вязняў. Гуманітарны фонд дапамогі беларускім палітзняволеным ды іхным сем'ям, сродкі на медычную і псіхалагічную дапамогу, рэабілітацыю, матэрыяльнае падтрыманне вызваленым палітзвязням і асобам, якія звязаныя палітычнымі рэпрэсіямі. Фонд ствараюць у Нарвегіі з ініцыятывы Святланы Ціханаўскай, а распараджацца фондам будуць беларускія арганізацыі ды ініцыятывы, якія дапамагаюць палітычным вязням. Папоўніць фонд змогуць урады розных краінаў, міжнародныя арганізацыі ды іншыя патэнцыйныя донары. Першы ўнёсак 850 000 еўраў зрабіла Нарвегія. Нарвегія падтрымлівае, не знаходзішся ў еўразвязе, падтрымлівае все еўрапейскія механізмы па ціску на рэжым Лукашенка, але таксама вельмі канкрэтна падтрымлівае беларускую грамадзянскую супольнасць. Вось гэтая дапамога, яна такая экстранная і вельмі своечасовая. Падтрыманне палітвязняў Святлана Ціханаўская абмяркоўвала падчас візіту ў Осла. Абраная прэзідэнтка Беларусі сустрэлася сярод іншага з прэм'ер-міністрам Юнасам Стэра, міністрам замежных справаў Эспенам Бартам Эйде, міністрам культуры і парламентарамі, прадстаўнікамі нарвежскіх НДА і беларускай дыаспары ў нарвежскім Хельсінскім камітэце. Вяртаемся ў Беларусь. Віцебскі блогер дбаў пра людзей і распавядаў пра гаротны стан дарог. Рэакцыя дзяржавы была, толькі не тая, якой чакалі. Спачатку блогера затрымалі, а потым змусілі каяцца на відэа, бо нельга публікаваць у соцсетках інфармацыі пра разваленыя дарогі ды іншую інфраструктуру, за тэхнічны стан якой адказвае дзяржава. Ідэю
Сядзець ціха падтрымаў праўладны дзеяч Юрый Васкрасенскі. Маўляў, змест публічных абмеркаванняў трэба тэлефанаваннем у дзяржаўныя органы распаўсюджваць, і тыя ўсё направяць альбо пасадзяць. Пра стан дарог, а па дарозе і стан правоў чалавека Юлія Цяльпук. 8 дзён засталося чыноўнікам на прычэсванне дарог, і лепш бы паказаць добрыя аб'ёмы і вынікі. У вас март, апрель и к 9 мая все дороги должны быть восстановлены. Выканаўцы непасільных заданняў, пэўна, ўжо рыхтуюць справаздачы, але схаваць недаробкі замінае народ. Тут і там, у сацыяльных сетках, голая праўда пра калдобіны на гарадскіх і сельскіх дарогах. Віцебскія сілавікі змусілі мясцовага блогера пакаяцца за публікацыю здымкаў разбітых дарог, паведаміў тэлеграм-канал «Беларусь замкадам». Карнікаў абурыла тое, што такімі відэа карыстаюцца незалежныя СМІ і распавядаюць пра праблемныя пытанні беларускай інфраструктуры. Затрыманага прымусілі параіць іншым не выкладваць ніякія відэа, а ісці ў дзяржорганы. Пра тое, што праблемы трэба хаваць ад публічнасці, пасля гэтага заявіў пра лукашэнкаўскі дзеяч Юрый Васкрасенскі. Маўляў, тады і дарогі будуць лепшыя, і човен, у якім усе разам сядзім, не разгайдаецца. Если мы не хотим сидеть в бомбоубежищах, мы все должны своим примером отстаивать нашу страну и наш образ жизни. Васкрасенскі намаўляе, што беларусы маюць ездзіць выбоінамі, піць ржавую ваду і выпрошваць капітальны рамонт ціха, каб не псаваць рэжыму імітавання ідэальнай краіны. Былая депутатка Менскага гарсавету иронизуя. Если Юрий Васкрасенский считает, что проблемы ЖКХ как раз-таки и станут, скажем, спусковым крючком, когда люди снова выйдут на улицы, ему придется отсиживаться в бункере, то возможно. Вот, конечно, так как, повторюсь, из-за системности, это все накапливается, потому что строят идеальную страну уже 30 лет и все никак не достроит. Калі б пасля тэлефанавання ў дзяржаўныя органы праблемы развязваліся, не было б і блогераў, якія іх апублічваюць. Вольга Цісакова кажа, бюджэты на насельніцтва мізэрныя ў параўнанні з аб'ёмам сродкаў, што ідуць на ідэалагічна правільныя аб'екты і патрэбы. У краіне пачынаецца электаральная кампанія, і сілавікі выслужваюцца. Экстремистов уже вроде как всех переловили, пересажали, пошли по второму кругу, а враги все не заканчиваются. Надо продолжать держать вот этот тонус, напряжение, что мы делаем нужное, важное дело. У нас очень много врагов, в том числе внутри которых хотят развалить нашу чудесную страну. Пераслед і ўтаймаванне актыўных крытыкаў сацыяльнай сістэмы практыка не новая, кажа праваабаронца Павел Левінаў, згадваючы выпадак на той жа Віцебшчыне. Был такой правдоруб доктор Паснов, который говорил о том, что творится в медицине, да, ну и правда его не заставляли записывать какие-то видео, просто взяли и поместили в психиатрическую клинику. Вот, но видно, сейчас и на медицину денег не хватает, поэтому вот пошли таким, наверное, вот путем. И я думаю, что это будет касаться не только Витебщины и не единичного случая. Вартаўнікам рэжыму трэба задумацца, ці варта гадаваць сабе новых ворагаў. Сярод сацыяльна незадаволеных процьма асобаў, якія лічаць сябе па-за палітыкаю. Знойдуцца і тыя, хто галасаваў за Лукашэнку. Напрыклад, блогер, якога змусілі каяцца за здымкі разбітых дарог, не быў падпісаны на апазіцыйныя медыі. Юлія Цяльпук, Белсат. Навіна з выбарчых палёў у каардынацыйную раду. Вадзім Кабанчук адклікаў сваю кандыдатуру на выбарах. Намеснік камандзіра палка Каліноўскага напісаў заяву ў выбарчую камісію аб выхадзе са спісу «Воля», які першапачаткова ўзначаліў. Цяпер новы лідар спісу былы баец палка Аляксандр Клачко. Раней рада камандзіраў палка Каліноўскага заявіла, што полк не будзе ўдзельнічаць у выбарах трэцяга склікання каардынацыйнай рады, але дазволіла балатавацца добраахвотнікам толькі з умовай сыходу з палка. Партыя «Народная грамада» прыпыніла сяброўства і выключыла са спісу кандыдатаў у каардынацыйную раду Паўла Бялюціна. Паводле арганізацыі яны атрымалі інфармацыю, што Бялюцін апынуўся сярод фігурантаў базы зваротаў у камітэт дзяржаўнай бяспекі, якую выклалі ў сеціва кіберпартызаны. У КДБ Бялюцін напісаў яшчэ ў 2017 годзе наступнае паведамленне пра Мікалая Аўтуховіча.
Добрый дзень. У мяне ёсць некаторыя падставы меркаваць, што грамадзянін РБ Мікалай Аўтуховіч прадумвае і пачынае ажыццяўляць рыхтаванне да спробы ўзброенага захопу ўлады ў нашай рэспубліцы. Пра спробу даведаўся са словаў грамадзяніна Аўтуховіча. Спіс военных злачынстваў Расіі пашыраецца. Напярэдадні касетнымі боепрыпасамі акупанты ўдарылі па Адэсе, а зранку па Харкаве. Ёсць загінулыя і параненыя, пашкоджаныя будынкі і інфраструктура. Украіна ў чаканні заходняй дапамогі, якая можа змяніць сітуацыю на фронце. Андрэй Сульжыц. 5 загінулых і прынамсі 30 чалавек параненыя. Такі вынік расійскага ракетнага ўдару па Адэсе. Я це все бачила, чула. Я гэта ўсё бачыла і чула. Перада мною была збітая ракета. І я ўсё пачула, гэта проста перада мною было. Дзверы ўсе адчыніліся, шкло трымцела вельмі моцна. І потым мы пабачылі гэта. Да таго мы хацелі сюды пайсці пагуляць, але дзякуй Богу, нас не было ў той момант тут. Праз абстрэл загарэўся палац студэнтаў Адэскай юрыдычнай акадэміі, які ў народзе называюць замкам Гары Поттера. Удар прыйшоўся на папулярную гарадскую лакацыю, дзе людзі займаліся спортам, адпачывалі з дзецьмі і гулялі з сабакамі. Гэтак было і ў момант абстрэлу. Паводле Генеральнай прокуратуры Украіны расейцы ўдарылі балістычнай ракетай «Іскандер» з касетным боепрыпасам. Выкарыстанне такой зброі можа прывесці да значнага ліку ахвяраў сярод цывільных асобаў. Фрагменты ракеты разляцеліся ў радыусе 1,5 кіламетра. Гэта баявы набой прызначаны для знішчэння жывой сілы, разлічаны для баявых дзеянняў, а не для удараў па цывільнай інфраструктуры і мірных жыхарах, напрыклад, Адэшчыны. Тым часам у ААН даследавалі абломкі іншай ракеты, якая ўдарыла 2 студзеня па Харкаве, і прыйшлі да высновы, што яе зрабілі ў КНДР. Паводле дакладу экспертаў, з якім азнаёмілася агенцтва Reuters, гэта была балістычная ракета серыі Хвансонг-11. Гэта сведчыць пра парушэнне эмбарга на пастаўкі зброі з Паўночнай Карэі, якое наклала Рада бяспекі ААН. К сожалению, европейские мировые даже санкции, они показывают свою неэффективность, потому что они вводятся медленно, не синхронно, не методически, и это дает время любой стране, на которую вводятся санкции, как-то либо обходить их, либо научиться, как обходить сразу, либо адаптироваться. Генеральны сакратар НАТО Йенс Стольтенберг падчас неабвешчанага візіту ў Кіеў заявіў, што разглядае Украіну як будучага чальца альянсу. Аднак прыняцце Украіны не будуць абмяркоўваць на найбліжэйшым саміце арганізацыі ў чэрвені ў Вашынгтоне. Я чакаю, што лідары пагодзяцца на больш актыўную ролю НАТО ў каардынацыі дапамогі ў запэўніванні бяспекі і дырэктаванні кадраў для Украіны. Думаю, нам таксама неабходныя буйныя шматгадовыя фінансавыя абавязанні, каб прадэманстраваць, што нашае падтрыманне Украіны не кароткатэрміновае і разавае, а доўгатэрміновае і прадказальнае. Гэта паслужыць дакладным сігналам Маскве. Стольтенберг прызнаў, што краіны НАТО не выканалі абяцанняў наконт ваеннай дапамогі ўкраіне, але цяпер сітуацыя ссунулася з мёртвай кропкі і зброя паступова перадаецца. Ці дапаможа гэта змяніць сітуацыю на фронте? Я думаю, что это будет выглядеть в виде чего? Что сможем остановить продвижение российских войск. Да, будут локальные бои, но вот такого вот продвижения, как сейчас есть, как сейчас наблюдается, я бы хотел, чтобы уже не было. То есть я думаю, это поможет. Плюс вот эти вот ракеты «Атакамс», про которые много говорят, они действительно могут сделать погоду. Владимир Зеленскі адзначыў важнасць паскарэння пастаўкі вайсковай дапамогі. Таксама бакі абмеркавалі стварэнне адмысловага фонду фінансавага падтрымання украінскай абароны. Яна прадугледжвае дапамогу памерам 100 мільярдаў еўраў тэрмінам на 5 гадоў. Андрэй Сульжыц, Белсат. А ўжо заўтра 1 траўня дзень выходны, аднак змены пачынаюць дзейнічаць. І тут адмена льготаў, падвышэнне коштаў, ціск на так званых дармаедаў. Дзяржава шукае, як ашчадзіць і з каго пацягнуць. Якія змены нясе беларусам апошні месяц гэтай вясны? Ірына Юр'ева.
праезд у электравіку з 50% зніжкаю. З 1 траўня беларусы пенсійнага веку змогуць набываць квіткі на цягнікі рэгіянальных лініяў удвая танней. А вось пенсіянеры-чыгуначнікі, як і дзейныя працаўнікі беларускай чыгункі, застануцца без сваіх ільготаў. А менавіта без права на бясплатны праезд цягнікамі на адлегласць 150 кіламетраў ад месца жыхарства. Найбольш явнай эканамічнай прычынай з'яўляецца пагаршэнне фінансавага стану беларускай чыгункі. Адмяніць ільготы пенсіянерам рэжым Лукашэнкі баіцца, таму вырашылі зэканоміць на ільготах для працаўнікоў беларускай чыгункі. Таксама магчымай прычынай з'яўляецца паступовы пераход кантролю над беларускім прадпрыемствам да расійскіх чыгунак. Таксама дзейныя і былыя працаўнікі чыгункі маюць вярнуць атрыманыя раней гадавыя квіткі на бясплатны праезд. Курыце? Рыхтуйцеся зноў плаціць больш. 5-й раз з пачатку года падаражэюць цыгарэты. Змены з 1 траўня закрануць 69 марак ад Тытунь Інвесту і 3 ад Сінтоні Пра, а таксама 5 марак, якія ўвозіць дзяржаўнае прадпрыемства Беларусь Гандаль. Кошты на гэтыя тытунёвыя вырабы павялічацца ад 5 да 45 капеек. Менчукам варта рыхтаваць тазікі і рондалі. У траўні для жыхароў сталіцы традыцыйна пачнецца планавае адключэнне гарачай вады. Такую захаду камунальнікі тлумачаць рыхтаваннем цеплавых сетак да эксплуатацыі ў зімовы перыяд. І абяцаюць, што адключэнне вады не перавысіць 13 сотняў. Они не подготовятся. Сейчас люди 2 недели будут без воды, а после этого будут еще без воды, потому что вся система будет ломаться. Ты не сможешь найти течь в трубе, пока воды в этой трубе нет. Они смогут ли они туда что-то подать помимо воды? Маловероятно. Это как строитель говорит. То есть, скорее всего, они что-то визуально подлатают, сделают видимость работы. Беларусь дасюль застаецца адной з нешматлікіх краінаў, дзе планава адключаюць гарачую ваду. Бо ў нашай краіне ўсё яшчэ карыстаюцца цэнтральную сістэмаю водазабеспячэння, пабудаваную яшчэ ў савецкі час. Чыноўнікі падрыхтавалі новыя абмежаванні для незанятых у эканоміцы. З 28 траўня некаторыя сем'і, дзе бацька лічыцца няробцам, не атрымаюць сямейнага капіталу або не змогуць датэрмінова яго выкарыстаць. Нагадаем, гэткую выплату назначаюць шматдзетным сем'ям пры нараджэнні або ўсынаўленні 3-го і наступных дзяцей. З 1 студзеня яна складае больш за 31 000 рублёў. Узмацненне ціску на незанятых у эканоміцы грамадзянаў з боку рэжыму эксперты тлумачаць не толькі нястачаю працаўнікоў у эканоміцы. Другой прычынай з'яўляецца тое, што рэжым карыстаецца магчымасцю дадаткова ціснуць на беларускае грамадства, паколькі людзі, якія не працуюць на дзяржаўных прадпрыемствах і не ахопленыя прапагандай рэжыму, разглядаюцца як патэнцыйна нелаяльныя рэжыму Лукашэнкі. Гэтак званую базу дармаедаў у траўні чыноўнікі абновяць чарговы раз, бо з красавіка такія звесткі маюць карэктаваць штомесяц. Тыя ж, каго чыноўнікі лічаць няробцамі і хто мае ва ўласнасці жытло, вымушаныя плаціць за камунальныя паслугі паводле поўных тарыфаў. Заўтра вырастуць пенсіі і дапамога на дзяцей. З 1 траўня чыноўнікі павялічаць бюджэт пражыткавага мінімуму амаль на 3%. У сярэднім на душу насельніцтва ён складзе каля 419 рублёў, а для пенсіянераў крыху больш за 303 рублі. Ірына Юрыева, Белсат. І яшчэ адна тэма. Высокія тэхналогіі маюць спрашчаць нашае жыццё, але нясуць і свае небяспекі. Праграмы на базе штучнага інтэлекту накшталт ChatGPT і Midjourney уплываюць на рынак працы. Намагаючыся аптымізаваць працэсы, наймальнікі ўсё актыўней замяняюць жывых супрацоўнікаў нейрасецямі. Ці чалавек будзе неўзабаве непатрэбны і якія прафесіі ў групе рызыкі на звальненне? Катерина Гордеева. Компания «Белка Геймс», один из наибуйнейших мобильных распрацоўнікаў з беларускімі каранямі, абвясціла аб звальненні 20% штату. Прычынай скарачэння сталася карэкціроўка стратэгіі, у тым ліку кадравай. Працу страцілі спецыялісты ў наратыўным і 2D-дызайне, тэхнічным арце, а таксама рэкрутары і кам'юніці-менеджеры.
Звальненні адбываюцца і ў іншых IT-карпарацыях. Недзе з працаўнікамі развітваюцца у выніку фінансавых цяжкасцяў кампаніяў, недзе у выніку аптымізацыі кадраў. Напрыклад, звальняюць тых, чые кампетэнцыі, часткова ці цалкам, замяніў штучны інтэлект. Скарачаецца шмат працаўнікоў, таму што штучны інтэлект – гэта інструмент, які дапамагае вырабляць нешта. І ён скарочвае тэрмін гэтай выпрацоўкі і скарачае колькасць чалавека гадзін, якія страчваюцца на гэта. Таму менш працаўнікоў патрэбна. Да 2035 года тэхналогіі штучнага інтэлекту заменяць 300 мільёнаў працоўных месцаў па ўсім свеце. Пра гэта сведчыць аналітыка фірмы Challenger Grand Christmas. Кансалтынгавая кампанія, што займаецца даследаваннямі рынку працы, адзначае, што ў групе рызыкі не толькі працаўнікі IT. Да новай прафесіі варта прыглядзецца кіроўцам, прадаўцам, спецыялістам кол-центраў і бухгалтарам. Профессии водовозы, ассенизаторы исчезли, да, но при этом все равно работают водоканалы, да, то есть как бы просто это стало более централизовано, более профессионально. Здесь изменение произойдет примерно такое же. Там извозчик заменился на водителя. То, что мы сейчас обсуждаем, называют искусственный интеллект. Да, нейросети, большие модели, построенные с их помощью, просто дополняют и улучшают существующие профессии. Канкураваць за працоўныя месцы са штучным інтэлектам давядзецца і банкаўскім працаўнікам. Рабатызацыя сферы прывядзе да скарачэння 200 тысячаў працоўных месцаў цягам наступных 10 гадоў, кажа справаздачы фінансавай кампаніі Wells Fargo. У першую чаргу пад скарачэнне трапяць аперацыяністы, касіры і кліент-менеджеры. Я бы ни в коем случае не ставил вопрос, значит, кто завтра будет уволен. Тот, кто не обновляет свои навыки, тот, кто не учится новому, тот и будет уволен, но он был бы уволен и в любом случае. Поэтому в обязательном порядке повышайте свою квалификацию. Не хвалявацца за працоўныя месцы, прынамсі, у найбліжэйшае дзесяцігоддзе могуць будаўнікі, сантэхнікі, кухары і цырульнікі. Партал Tech Insider сцвярджае, што іхным навыкам навучыць робатаў складаней за ўсё. Таксама могуць не турбавацца юрысты, псіхолагі, медыкі і настаўнікі. Асобна аналітыкі выдання вылучаюць прадстаўнікоў творчых прафесіяў, пісьменнікаў, мастакоў і скульптараў. Іхнай працы штучны інтэлект таксама не заменіць. Патрабаванне будзе ад людзей, каб яны былі большими экспертами в распазнаванні нечага, што рабілася штучным інтэлектам. Больш будуць звяртаць увагу на нешта зробленае чалавекам і некія рысы, і унікальныя стылі і гэтак далей, якія штучны інтэлект не заўсёды можа там зрабіць. Эксперты Goldman Sachs, якія вывучаюць штучны інтэлект, заклікаюць не хвалявацца. Калі вы знайшлі сваю прафесію ў спісы тых, што знікаюць пад уплывам тэхналогіяў, прыглядзіцеся да курсаў змены або павышэння кваліфікацыі. Вучоба цягам усяго жыцця – наша новая рэальнасць, кажуць яны. Кацярына Гардзеева, Белсат. А цяпер відовішча маляўнічая, аднак праблема глобальная. Раставанне леднікоў – сёлетняя тэма фестывалю святла ў італьянскіх Альпах, які праходзіць у Брэсаноне. 36 светлавых інсталяцыяў калярова апісваюць наступствы зменаў клімату. Паводле арганізатараў, гэтак яны жадаюць не толькі прыцягнуць увагу да праблемы, але і матываваць людзей дзейнічаць дзеля захавання планеты. Гэта зусім іншы падыход да важных тэмаў. Я мяркую, будзе прасцей, калі расказваць праз мастацтва. Гэта так прыгожа і так цікава. Змены клімату – гэта важная тэма для нас і для нашай будучыні.